На шляхце завальні выбрала фіялетавы, ну бо ён сапраўды такі для мяне, і па-першае, і начны, а там шмат усяго адбываецца ноччу. Па-другое, гэта можа быць як і небам, так і вадой, гэта можа быць слязьмі, гэта можа быць, ну, па сутнасці, чым дно, вот это вот на дне. Много таких каких-то... Ну, і плюс таямніца. Ну, фіялетавы па мне вельмі таямнічны, неяк чароўны. Можа нават асацыяцыя з нейкімі вядзьмаркамі. Фантастычны колер, таму я яго выбіраю. В новай зямлі выбрала, дарэчы, блакітны, бо ну, гэта неба. Гэта таксама азёры, штосьці пра сонечнасць, такую лёгкасць дзесьці. Пра блакіт. Блакіт нябёсаў, вот гэта вот всё. Новая зямля — гэта пра дзень, а завальня — гэта пра ноч.